Экономика, працаўладкаванне, бяспека і міжнародная палітыка. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко сёння звярнуўся з пасланнем да беларускага народа і нацыянальнага сходу краіны. Зрабіць Оршу прыкладам для ўсёй краіны. Нараду з актывам вобласці і раёна правёў старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў. Рыбаловы і ратаўнікі чысцілі возера Раніна. На Віцебшчыне стартавала рэспубліканская акцыя «Чысты вадаём». Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко сёння звярнуўся з пасланнем да беларускага народа і нацыянальнага сходу краіны. Выступленне традыцыйна праходзіць у красавіку і з'яўляецца канстытуцыйным абавязкам кіраўніка дзяржавы. Ключавымі пытаннямі сталі эканоміка, працаўладкаванне, бяспека і міжнародная палітыка. У авальнай зале сабраліся каля 400 чалавек, парламентарыя, службовыя асобы, замежныя дыпламаты і прадстаўнікі СМІ. Які водгук атрымала пасланне ў жыхароў рэгіёну Виктор Праліч. Сёлетняе пасланне прэзідэнта да беларускага народа і нацыянальнага сходу 21. Яно, як і папярэдняе, вызначае галоўныя накірункі развіцця дзяржавы і грамадства. Стварэнне трывалай канкурэнтназдольнай эканомікі – аснова нашага суверэнітэту, а гэта і экспарт прадукцыі, працоўныя месцы, дастойная заработная плата. Аднак тут ужо ўсё залежыць як ад наймальніка, так і ад звычайнага работніка. Каждый день, приходя на работу, надо думать над тем, как можно оптимизировать свое производство, каким образом можно найти какой-то дополнительный сбыт своей единицы продукции. Нужно работать над сбытом, над оптимизацией структуры, надо работать над сокращением ненужных издержек. Прэзідэнт краіны даў даручэнне дзяржаўным органам актыўней уключацца ў пошук маладых таленавітых людзей. Ініцыятыўныя, здольныя нестандартна мысліць кадры станоўча паўплываюць на ўсе сферы жыццядзейнасці грамадства, у тым ліку патрэбны яны і ў органах дзяржаўнага кіравання. Значную частку паслання кіраўнік дзяржавы прысвяціў пытанням адукацыі, а таксама праблемам развіцця невялікіх населеных пунктаў на прыкладзе Оршы. Наш президент отметил, что эти города должны в первую очередь быть трудоустроено все население, которое проживает там. То есть создать все условия для работников тех предприятий, которые раньше процветали, а сегодня находятся в таком неблагоприятном положении. Моцная экономика, гарант стабильного ўзроўню жыцця народа и галоўны фактор национальной бяспеки и, як вынік, добробыт народа. Важно, считаю, то, что в настоящее время укрепляется национальная валюта, снижается ставка рефинансирования. У нас многие работники депо приобретают жилье за свой счет. Значит, будут снижаться ставки по кредитам. Напрыканцы свайго выступлення прэзідэнт краіны адзначыў, Беларусь незалежная дзяржава, вельмі складана было заваяваць гэту свабоду і адстаяць яе яшчэ складаней. Але калі нацыя адзіная, яна ў стане вырашыць самыя няпростыя задачы. Віктор Праліч, Сергей Коту, Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. У сваім пасланні да беларускага народа і нацыянальнага сходу прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко закрануў праблемы, якія існуюць у Аршанскім раёне, і патрабаваў іх комплекснага вырашэння. Віцебскі аблвыканкам упэўнены, у рэгіёну ёсць усе магчымасці для выхаду на высокія паказчыкі якасці жыцця насельніцтва, развіцця прамысловасці і аграрнага сектара. На нарадзе з актывам вобласці і раёна, якую правёў у Оршы старшыня віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў, вызначаны асноўныя накірункі дзейнасці. Падрабязней аб тым, што чакае паўднёвы рэгіён паўночнага краю, нашы карэспандэнты. Зрабіць Оршу прыкладам для ўсёй краіны. Задача, якую перад кіраўніцтвам вобласці паставіў прэзідэнт. Каб атрымаць вынік, працаваць трэба не пакладаючы рук. Колькасць стратных прадпрыемстваў у раёне сёлета павялічылася да 26. Большасці з іх неабходна мадэрнізацыя. Прадукцыйнасць працы нізкая, эфектыўнасці няма. Мікалай Шарснёў упэўнены, каб знайсці рашэнне, трэба дасканала разабрацца ў праблемах кожнай асобнай вытворчасці. Мясокомбинат загружен порядка 35%, молочный завод чуть более 50%. Вот отсюда и слагаются приоритеты. Если мы сумеем увеличить объемы сырья для того, чтобы загрузить мощности мясомолочной переработки, мы уже
увеличим объемы производства порядка 19-20%. Это очень высокая цифра. Шмат пытанняў да прадпрыемстваў рэспубліканскай формы ўласнасці. Аблвыканкам прапанаваў ураду перадаць іх у камунальную. Кіраўнік вобласці ўпэўнены, на месцы праблемы вырашаюцца больш эфектыўна. Самае галоўнае цяпер увасобіць у жыццё праекты мадэрнізацыі і актыўна працаваць. Нужен результат. И если мы почувствуем, что результат от данного руководителя, к сожалению, не будет результата, значит, должен стать тот, который сделает этот результат. Сёння ўсе асноўныя сферы Аршанскага района, акрамя чыгуначнага транспарту, стратныя. Сельская гаспадарка працуе слаба, ёсць пэўныя праблемы з прыцягненнем інвестыцый, доля инновацыйнай прадукцыі нізкая. Инновационную продукцию, конечно, мы упустили. Мы неоднократно руководителям говорили, что доля инновационной продукции у нас составляла больше 20%, а сейчас за первый квартал только 7,7%. Работают некоторые по старинке, слабая работа конструкторско-логических служб, научно-технических центров, маркетинговых служб. Кіраўнік вобласці адзначыў, каб паправіць становішча, падысці да справы трэба так, каб жыхары раёна атрымалі магчымасць працаваць і атрымліваць заробак. Зараз у Аршанскім раёне ўзровень беспрацоўя складае 1,6%, і гэты самы высокі паказчык у вобласці. Только в Аршанском районе проблема безработицы, и она увеличивается с каждым месяцем, усиливается. Это неправильно, это в корне неправильно. Поэтому за этот месяц мы плотно отработаем со всеми министерствами и ведомствами. Поручение такое дано уже и премьер-министрам. Рабочие группы созданы, и мы будем искать эти пути решения. Прыняць меры і выправіць сітуацыю. Свае ідэі вырашэння праблем агучылі прадстаўнікі райвыканкама і кіраўнікі прадпрыемстваў. Патэнцыял Аршанскага раёна сёння адзін з самых высокіх у вобласці. Кампетэнтныя і аператыўныя дзеянні па паляпшэнні становішча дадуць магчымасць зрабіць яго адным з лепшых у краіне. Ужо ў маі ўрад правядзе тут выязное пасяджэнне, на якім дэталёва разгледзець праблемныя пытанні і намеціць перспектывы развіцця Аршаншчыны. Артур Смоляков, Александр Прыстаўка. Навіны Орша. Дзе знайсці працу? Чарговы ўжо трэці па ліку кірмаш вакансій прайшоў у абласным цэнтры. На гэты раз пляцоўку для дыялогу паміж жадаючымі працаўладкавацца і наймальнікамі арганізавала адміністрацыя чыгуначнага раёна горада. Попыты і прапановы на рынку працы вывучыла наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. У ліку тых, хто завітаў на кірмаш вакансій, пераважная большасць мужчыны. Усе ў асноўным сярэдняй альбо прафесійна-тэхнічнай адукацыі, узрост старэйшыя за 40. Па прафесіі электраманцёр лінейных збудаванняў тэлефонных сувязяў Юрый Клішковіч амаль страціў надзею, што ў свае 55 гадоў знойдзе працу па спецыяльнасці. На телекоме сейчас не устроишься, потому что там, не знаю, там сильно уже строго. Там надо компьютерное дело знать, все вот это вот. Потому что станции не те стали. Станции, в принципе, они даже на районе не обслуживаемые сейчас. Прадпрыемствы лёгкай прамысловасці сёння адчуваюць вялікі дэфіцыт кадраў. Асабліва не хапае швачак, здольных працаваць хутка, якасна і адказна. Можно до 8 миллионов, пожалуйста, заработать. Это все в руках. Как я говорю людям, которые приходят к нам, ваша заработная плата в ваших руках. И работа есть. І заработать можна. Складана працаўладкавацца і маладым людзям з вышэйшай адукацыяй. Марыя Аскерова са сваёй спецыяльнасцю эканаміст-алагіст таксама шукае работу. Сейчас я ищу работу, но не могу ее найти. Что вам говорят? Нет опыта работы. У нас, в принципе, есть уникальная возможность переобучиться через службу занятости. У нас в настоящее время мы предлагаем переобучение по 20 различным профессиям, которые именно требуются на рынке труда. При жаданні працаўладкавацца можна, сцвярджаюць спецыялісты службы занятасці. Дзякуючы вось такім кірмашам у Віцебску каля 100 чалавек знайшлі працу. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, Навіны Віцебск. Прамысловыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці ўвойдуць у рэгіянальнае дзяржаўнае аб'яднанне Віцебскпрам. Новая структура дазволіць больш эфектыўна вырашаць праблемы вытворцаў. Яна будзе ажыццяўляць кіраванне, каардынацыю дзейнасці, садзейнічаць выкананню сацыяльна-эканамічных паказчыкаў, паляпшэнню вытворчай кааперацыі. Гэта адзначыў старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў. На яго думку, праблемы прамысловых прадпрыемстваў звязаныя са стратай былых міжзавадскіх сувязяў.
Предприятия республиканской формы собственности сегодня, к сожалению, находятся все в очень плачевном состоянии, потому что во многом, наверное, вот этот отрицательный результат получен, потому что развалились связи межзаводские. Когда-то мы очень здорово работали на наш МАЗ, на тракторный завод. К сожалению, объем продукции упал, конечный. Соответственно, наши предприятия, которые выпускали какую-то составляющую, сегодня оказались без работы. И есть проблема. То есть нужно или же перепрофилировать данное предприятие, или находить какую-то новую нишу. За кошт стварэння аб'яднання прамысловых прадпрыемстваў вобласць разлічвае больш эфектыўна вырашаць гаспадарчыя пытанні, рэалізаваць планы рэканструкцыі і мадэрнізацыі вытворчых магутнасцяў, павялічыць экспартныя пастаўкі. На Віцебшчыне стартавала рэспубліканская акцыя «Чысты вадаём». Ініцыяваная яна беларускім таварыствам паляўнічых і рыбаловаў і штогод набірае папулярнасць не толькі сярод членаў таварыства, а і іншых арганізацый. Сёлета навесці парадак на берагах, а таксама дастаць смецце са дна азёр вызваліся супрацоўнікі МНС. Тэму працягне Віктор Праліч. Акция «Чысты вадаём» уже трэці год запар дапамагае наводзіць парадак на сінявокай Віцебшчыне. Толькі ў мінулым годзе з азёр вывезлі каля 80 тонн смецця. Нягледзячы на такія салідныя лічбы, заяўляюць спецыялісты, людзі становяцца больш свядомымі. Сёлета, спадзяюцца прадстаўнікі таварыства паляўнічых і рыбаловаў, смецця будзе менш. Если анализировать прошлые года, если в прошлом году было порядка 30 мешков мусора, то в этом году мы 5 мешков мусора собрали. Это говорит о том, что тенденция, о том, что наши водоемы становятся чище, и у самих рыболовов, отдыхающих, уже становится на душе приятно, когда они приезжают на чистый водоем. Очищать озеро ранена под Витебском приехали не только волонтеры таварыства паляўнічых и рыболовов. Пакуль яны наводзяць парадак на березе, супрацоўнікі МНС окунаются с головой у вір. Звычайно при таким заплыве, кажуць водолазы, з дна приходится уздымать шмат чаго. Зараз же яны выходят на сушу с пустыми руками. Мусора так я особо это и не видел. Трава высокая, больше практически ничего не видно, видимость тоже очень плохая. Бывают и колеса, и бутылки, но это как правило. Только у Витебской области подчас акции «Чистый водоем» плануется зачистить каля паўсотні азёр. Агульная даўжыня береговой линии ни много ни мало больше за 150 километров. И это только водоемы фонду запасу, не улічваючы яшчэ некалькі десятков акваторий. Хотелось обратиться к рыболовам, которые состоят на учете в Белорусском обществе охотников рыболовов. Это по области их больше 10 тысяч, и по Витебскому району только больше 3000, чтобы сами смотрели и напоминали отдыхающим, что все-таки озера, лес – это достояние нашей Беларуси, Витебщины, особенно Витебщины. Поэтому хотелось бы видеть в чистоте. Статус озера, очищенного от смецця, подтверждает адмысловая шильда. Напомин про то, что чисто не там, где прибираюсь, а там, где не смецясь. Виктор Праліч и Кирилл Кайсберг. Новины Витебский район. И на гэтым выпуск новин завершаны. Я с вами развітваюся. До сустрэчы. У ближайшие сутки у области будзе воблачна, днем с прояснениями, ападки, у основным мокрый снег, ветер паўднёва-заходні, заходні 5-10 метров за секунду, на большей частцы территории порывы до 15-20 метров за секунду. Температура поветра ночью плюс 1,6, днем плюс 3,8, у Витебску ночью плюс 1,3, днем 3,5 градусов со знаком плюс.